Ад выбараў адмовіліся блок Пракоп'ева Ягорова і каманда Віктара Бабарыкі. Апошняя раней выступала за перанос галасавання на восень, каб пераасэнсаваць ролю самой рады. Пры гэтым удзел у выбарах пацвердзілі 6 блокаў. Сярод іх кааліцыя Латушкі і Руху за свабоду, Аб'яднаная грамадзянская платформа, а таксама некалькі новых ініцыятываў. Выбары плануюць правесці ў траўні, онлайн. У мінулых узялі ўдзел прыблізна 6700 чалавек. Гэта 1–2% ад патэнцыйных выбарнікаў, то бок беларусаў за мяжою. На гэтым фоне зноў гучыць галоўнае пытанне: ці новая рада здолее стацца сапраўдным палітычным цэнтрам, ці застанецца сімвалічным органам без рэальнага ўплыву. І в нашій студії знаходиться Артем Брухан, спікер Координаційної ради і намісник керівника Народного антикризисного управління. Вітаємо вас, пане Артем. Привітання. Ну що, самий активний час, хіба що, інтенсивний у вашій праці. Пакуль жа, може, які виніки регістрації? Ці ви імі задоволені? На дадзены момант я валодаю частковай інфармацыяй, бо ўся канчатковая інфармацыя, зразумела, знаходзіцца ў выбарчай камісіі, але з той інфармацыяй, якую мне ўдалося атрымаць, я зрабіў запыт да старшыні камісіі перад нашым эфірам. Пададзена 9 спісаў, больш за 160 чалавек, то бок больш за 2 кандыдата на одно месца. У кандидата ў координаційную раду. Бо у вас 80, так? Так. 10 там будет больше 160. У нас? У нас, пробачте, так. 10 больше 160. Я не ведаю, колькі там яшчэ наступ чалавек падаўся, але так ці інакш, гэта сапраўдныя канкурэнтныя выборы ў координаційную раду. Ёсць новыя спісы, ёсць старыя спісы. Так, ёсць тыя спісы, якія ўжо ў координаційнай радзе, ёсць і новыя спісы, ёсць, зразумела, што наш спіс, кааліцыя Латушка і Рух за свабоду, еўрапейскі выбар, наступ, які ўжо ёсць у координаційнай радзе, ну і новыя спісы, рэбрэндынг Аб'яднанай грамадзянскай платформы, Аб'яднанай грамадзянскай партыі «Ваш голас». Тацяна Мартынова хопіць баяцца таксама з дзеючага складу. Таму новыя імёны, новыя арганізацыі, новыя спісы, яны ідуць. Але, на вашу думку, гэтыя новыя імёны, ініцыятывы, блокі пакрываюць агулам збольшага хаця бы інтарэсы беларусаў за мяжой, ну ці прынамсі іх на інтарэсы, так? Зразумела, там тыя палітычныя сілы, якія бы... Зразумела, што не ўсе, але тут пытанне менавіта ў тым, што калі структура, палітычная арганізацыя ці партыя заяўляе, што яна палітычная, то яна павінна ўдзельнічаць у выбарах, бо як замерыць палітычны вес, палітычную ангажаванасць той или іншай структуры? Гэта ўдзельнічаць у выбарах. Я разумею, што часам некаторыя партыі кажуць, што мы не будзем удзельнічаць у мясцовых выбарах, мы будзем рыхтавацца да парламенцкіх. Потым яны не кажуць, мы не будзем удзельнічаць у парламенцкіх, будзем рыхтавацца да прэзідэнцкіх. Але гэта хутчэй проста абаснаванне таго, чаму яны не хочуць сапраўды замераць свой патэнцыял, бо няма падтрымкі грамадскай. Ці ёсць рызыка не перамагчы, не набраць большасць, трэба будзе дамаўляцца, будаваць кааліцыя. Гэта складаны працэс. Што тады скажаце наконт каманды Віктара Бабарыкі і ягонай партыі «Разам», які днямі, дакладней, напярэдадні паведаміў, што ягоная каманда не будзе ўдзельнічаць у выбарах у координаційную раду. Па-першае, а па-другое, тое, што яны прасілі, маўляў, координаційную раду перанесці гэтыя выбары на восень, але не знайшлі такога. Не прасілі. Да мяне як спікера ніхто не звяртаўся з партыі «Разам» і асабіста Віктар Дмітрыевич з такой прапановай. Афіцыйных зваротаў ні ў сакратарыят, ні e-mail не было, таму я не ведаю. Можа, ў спам патрапіла? Я не ведаю. Ну, не, хутчэй не. Я думаю, што гэта, можа, былі нейкія 10 размовы, але вось запроса ў координаційную раду на ўзроўні координаційнай рады не паступала. То бок гэта інфармацыя не адпавядае рэчаіснасці. Што тычыцца іх адмовы, як я ўжо казаў, калі гэта палітычная партыя, менавіта аргкамітэт партыі «Разам», яна сабе пазіцыянуе як палітычная партыя, яна павінна, па маім меркаванні, удзельнічаць у выбарах. Тым больш, у Беларусі, зразумела, немагчыма зараз удзельнічаць у выбарах. Ёсць добры інструмент, сапраўдныя, канкурэнтныя, дэмакратычныя выбары праз онлайн-платформу. Але і тут не падабаецца. Так, ну раз мы ўжо з гэтага боку глядзім на координаційную раду, на выборы, так, что не толькі разам партыя Віктара Бабарыкі, але і блок Пракоп'ева і Ягорова, ці цяпер проста Пракоп'ева, так, вельмі шумны.
Ці проста блок? Просто Вось. беларусы. Так, розныя версіі. Але вельмі шумны быў, вельмі актыўны Сыход. у каардынацыйнай радзе, шмат інфармацыйных нагодаў для нас, для журналістаў, каб аўдыторыя шырокая даведавалася пра гэты орган, было ад іх. На вашу думку, той факт, што такія дзве, уплывовыя, сур'ёзныя, масавыя, не знаю, як это ацаніць, цяпер цяжка, власна, без выбараў ацаніць, але ці такія гучныя, так, і людзі, і палітычныя групы, як Блок Пракоп'ева і партыя Бабарыкі разам, што яны могуць фармаваць асобны нейкі альтэрнатыўны цэнтр прыняцця рашэнняў, ці проста асобны нейкі цэнтр, які будзе канкураваць з каардынацыйнай радай. Гэта будзе іх права, іх жаданне, але наколькі гэты цэнтр будзе мець падтрымку, легітымнасць і замер. Мы не можам замерыць. Лепшая зваротная сувязь ніхто лепш не прыдумаў у дэмакратычных краінах, як выбары ад грамадзян, ад сваіх выбаршчыкаў атрымаць зваротную сувязь. Калі яе не атрымоўваць, а проста казаць, што вось мы будзем штосьці праводзіць, гэта іх права, гэта іх магчымасць, але я лічу, што гэта цалкам неправільна і несправядліва. Вяртаючыся да тэзіса пра блок, ведаеце, Вадзім Пракоп'еў, калі сказаў, што ён не пойдзе на выбары ў каардынацыйную раду, мне падаецца, блок, як палітычная група, зразумела, што ў яе не будзе хэдлайнера. І адной з прычынаў, маё меркаванне асабістае, чаму яны заявілі, што не пойдуць на выбары, бо разумелі, што нават гэтым разам і тых 13 галасоў, калі яе там хэдлайнеры Пракоп'еў, Кныровіч не пойдуць на выбары, яны проста могуць не прайсці нават 3% парог. Таму гэта, хутчэй, таксама нежаданне проста рызыкаваць сваім іміджам, сваімі нейкімі гучнымі заявамі, якія яны паспелі нарабіць падчас наконт спадара Кныровіча мы ведаем, таму што ён выйшаў, як бы, і ўсё. А вот спадар Пракоп'еў Вадзім таксама, я так разумею, заявіў аб нежаданні больш удзельнічаць, так? Але пры гэтым блок падтрымлівае важнасць інстытута каардынацыйнай рады. Я бы хацеў таксама на гэта звярнуць увагу, што яны разумеюць, што гэта вельмі важна, але проста зараз не пойдуць, бо, хутчэй за ўсё, не гатовыя. Ну і Владзімір Мацкевіч, калі мы такі крытычны бок гэтых выбараў і сітуацыі цяпер разглядаем, Владзімір Мацкевіч, філосаф, вядомы метадолог, таксама прапануе перанесці выбары на восень. Гэта перагукаецца з тым, што з абгрунтаваннем сваёй адмовы з боку групоўкі Віктара Бабарыкі пра тое, што яны таксама былі нібыта за тое, каб на восень. Ну і што спачатку трэба растлумачыць беларусам сэнс, лепш прамацыйную нейкую кампанію прамавання павесці па гэтаму органу. На вашу думку, гэта рэалістычна, вось, што каардынацыйная рада пачуе заклік Владзіміра Мацкевіча, ці ўсё-такі гэта ўжо закрытая тэма, якія тэрміны ёсць, і выбары адбудуцца ў траўні, так як запланавана? Сёння скончваецца рэгістрацыя выбарчых спісаў. Падалося 9 суб'ектаў. Мінулы раз колькі было? 11, адзін потым знялі 10. То бок на адзін спіс толькі менш падалося. Гэта сведчыць пра тое, што цікавасць да каардынацыйнай рады ёсць. Ёсць людзі, якія лічаць важным гэты орган, удзельнічаць у гэтых выбарах, і яны будуць прамоўціць, распавядаць пра важнасць гэтага органа. Слухайце, я хадзіў к вам на эфіры амаль даволі часта і кожны раз распавядаў важнасць каардынацыйнай рады, чаму варта удзельнічаць у выбарах. Мы ўсе гэта, і незалежныя медыя, і палітыкі рабілі гэтую адвакацыйную і адукацыйную кампанію па важнасці выбараў у каардынацыйную раду. Зараз яна яшчэ больш актывізуецца, і я не думаю, што 2-3 месяцы вырашыць гэтае пытанне крытычна. Тут, хутчэй, пытанне, я паўтаруся, мне падаецца, маё асабістае меркаванне, што проста блок не паспеў падрыхтавацца, як яны хацелі бы да гэтых выбараў. Адсюль ідуць такія наратывы пра перанос. Але за 2 гады ўсе ведалі, што кадэнцыя каардынацыйнай рады 2 гады, то бок прыкладна у маі ці там трошкі пазней яны будуць. Так, Артем, ну, тут это ўжо, хутчэй, не фактычнае маё пытанне, але мы ж таксама разумеем, што і вы, як палітык дэмакратычны беларускі за мяжой, як бы у вас мэта агулам, ну, это ж не выйграць, умоўна, выбары ў каардынацыйную раду, а нармальна вярнуцца ў Беларусь, так, і каб у Беларусі была там павага да закона, хаця бы мінімальныя нейкія цывілізацыйныя, нейкія стандарты былі. І наша аўдыторыя таксама глядзіць. Яна, наша аўдыторыя, я дапускаю, што калі бачыць, што тут частка апазіцыі дэмакратычных сілаў ідзе, частка не ідзе. Адны ў адзін бок, другі ў адзін бок. Ну, агулам тады всех мэта, ну, яна трошкі тады губляе сэнс, ці ў гэты быў сэнс, каб больш сварак было вакол гэтай каардынацыйнай рады? Ці каб все-таки не ёсць каштоўнасць працаваць разам, можа быць больш важна нейкага рэгламенту, вось на які вы спасылаецеся, так? Кажучы, што не, вот ёсць рэгламент, ёсць правілы, можна ў іх убудавацца. Але што рабіць з гэтай каштоўнасцю? Калі хочаш змяніць, калі хочаш дадаць сваю нейкую дадатковую вартасць, змяні гэты рэгламент і давай праз яго працаваць. То бок ёсць інструмент, ён прапанаваны. Калі не хочацца, ну,
Але гэта, я паўтаруся, гэта не замінае то, што у нас агульная мэта дэмакратычная Беларусь, але калі палітыкі не ўдзельнічаюць у выбарах у каардынацыйную раду, патэнцыйны, умоўны, круглы стол, перамовы, я не ведаю, як хочаце, можаце назваць, суб'екта, абранага суб'екта, легітымнага не будзе, калі палітыкі проста не будуць удзельнічаць у гэтых выбарах у каардынацыйную раду, бо менавіта яна, як абраны орган, можа абраць нават дэлегацыю, якая будзе удзельнічаць. Это вельмі важна, мець абраны суб'ект, які можа быць бокам нейкіх перамоваў, як з міжнароднымі партнёрамі, так і нават з рэжымам. І вось тут, калі гэтага не разумеюць такія дасведчаныя людзі, мне таксама не зразумела. Мне падаецца, гэта лепшая справа умасоўваць сваю партыю праз галасы выбаршых. Так, на першы погляд, так, яно так сапраўды і падаецца. Ну, я думаю, мы пачуем яшчэ і галасы і Блока Пракоп'ева, і Віктара Бабарыкі ў гэтым пытанні. Пакуль жа давайте вернемся конкретно да Рады. Можа, вот якраз той Рады, которая цяпер сканчае сваё скліканне, это трэцяя Рада, будзе чацвёртая. Якой будзе чацвёртая? Як вы яе бачыце, так, бо вельмі натхнёна пра яе распавядаеце, і ці была ўлічаная крытыка папярэдніх, так, ну, я толькі тут пару, што вот на паверхні ляжалі, это і тое, што канкрэтных рашэнняў для беларусаў, которые бы прымаліся, так, а не сімвалічнае рашэнне, так. Адсутнасць вось гэтых кампетэнцый ці магчымасцяў, так, кантролю над фінансавання там ініцыятываў дэмакратычных сілаў, ну, што вот не можа нічога кантраляваць нібыта. Давайте сыходзіць з рэчаіснасці. І я яшчэ апошняе так паглядзеў, што аўдыторыі так цікава. Апошняе, ну і што там справаздачнасць перад каардынацыйнай радай з боку Ціханаўскай Святланы раз на 2 гады, што вось не было такой цеснай супрацы і справаздачнасці, скажем так, перад каардынацыйнай радай. Пачну з апошняга адразу. Глядзіце, у нас за кадэнцыю гэту каардынацыйнай рады адбыліся слуханні аб'яднанага пераходнага кабінета, і адбыліся слуханні кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета. А таксама усе прызначэнні ў аб'яднаны пераходны кабінет прайшлі праз каардынацыйную раду. Усе прадстаўнікі новыя, якія прызначаліся Святлана Ціханаўская, аб'яднаны пераходны кабінет, спачатку прыходзілі ў каардынацыйную раду, і там адбываліся слуханні. І давалася рэкамендацыя. То бок гэтая супраца, яна была вельмі плотная, можна сказаць. Нават усе прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінета, яны справаздачыліся ці распавялі пра свае планы, якія ў іх будуць падчас працы ў АПК перад каардынацыйнай радай. І гэта было ўсё прагаласавана. То бок гэта ўзаемаінстытуцыйная супраца, яна ёсць. Тое, што не так шмат увагі аўдыторыя да гэтага часам не пачулі, не пабачылі, ну гэта можа дзесьці наша праблема распавядаць больш у медыа пра гэта, але так ці інакш усе з прадстаўнікоў прайшлі. Што тычыцца міжнароднага прызнання, тут і дэлегацыі ў ПАРЭ, і ў АБСЕ, і ў Кангрэсе мясцовых уладаў, Савета Еўропы, і Юранэс, тут зразумела. Ну, трэцяе, зразумела, што давайте глядзець все-таки рэчыснасць. Каардынацыйная рада, хоць і протапарламент, а не сапраўдны парламент, мы не можам прымаць рашэнні абавязковыя для выканання на тэрыторыі іншых краінаў, бо мы не ўяўляемся заканадаўчым органам Польшы. Гэта Сейм з'яўляецца заканадаўчым органам. Мы можам лабіяваць. І дзякуючы таму, што у нас ёсць дасяг да парламентароў у розных краінах, і вось гэтае рашэнне для канкрэтныя рашэнні для беларусаў, яны таксама рэалізоўваюцца праз гэты лобінг. Мы можам уплываць, але простых рашэнняў прымаць не можам. Ну і трэцяе, слухайце, юрыдычная камісія і міжнародная камісія зрабіла шмат канкрэтных рэчаў. Дзесьці пад 100 кейсаў было дано рэкамендацыю беларусам на атрыманне міжнароднай абароны, гуманітарнай візы. Гэта канкрэтныя рэчы, якія можна, як кажуць, памацаць рукамі. Гэта сапраўдная кожнадзённая праца. Бо мы тут больш пра палітычны ўзровень заўсёды размаўляем. Але вось калі юрыдычная камісія піша нейкі ліст, каб беларусам прасцей было атрымаць міжнародную абарону, ці вядзецца камунікацыя з МЗСам польскім, каб мага хутчэй людзей эвакуяваць. Гэта сур'ёзная праца, кожнадзённая таксама праца гэтых камісій. І пра гэта не шмат кажуць, але гэта ёсць. Гэта тая праца, которая робіцца кожнага дня. Ну, я буду зараз адвакатам, магчыма, тых, хто адмовіўся ад удзелу ў гэтых выбарах, сказаўшы, што, ну, задаўши, можа, наступнае пытанне наша. Бо мінулыя выбары яўка, то бок прагаласавалі тыя, которые каля 7 000 чалавек, менш за 7 000 чалавек. Ну, і выехаўшых, ну, няхай будзе 700 000, так, беларусаў, которые за мяжой, да которых мы там больш-менш нейкі маем дасяг, которые выехалі ў заходнія краіны, напрыклад, так. Ну, гэта
10%. Гэта 10% ад усіх. І вот, будучи вот этим адвакатам, умоўна, там, не ведаю, дапускаю, хтосьці з іх... Это 1%. Так, нават один, так, один, прабачце, так, 0,1, да. Дапускаю, што вось хтосьці, ці блок Бабарыка кажа, ну, слухайце, калі самы ты орган не цікавы для беларусаў, так, сам прадукт, который входзіць на рынок, так, ён не цікавы, ну то тады трэба падумаць, можа, штосьці з гэтым прадуктам зрабіць, ці неяк інакш на эту гісторыю паглядзець, так? Можна ісці з праграмай, можна ісці на гэтыя выбары з праграмай, як зрабіць яго цікавым, як зрабіць гэты прадукт такім, каб людзі за яго прагаласавалі. Гэта задача тых спісаў, якія хочуць рэфармаваць. Гэта ж класіка жанра. Людзі ідуць на выбары партыі, каб рэфармаваць нейкія органы. Ведаць, у якія органы ідуць, змяніць гэты орган. Яны ж там частка з іх працавалі. Так, яны ведаюць, як гэта рабіць. Я ўсё ж такі тут буду казаць, што гэта проста прапанова, как бы, яна, ну, как бы не той, каб дэструктыўная, да, але гэта прапанова, ну, мы не будзем, бо нам не падабаецца. Гэта не зусім дарослы падыход, не падаецца. А якую явку вы цяпер чакаеце вось на гэты выбор? Я б хацеў проста адразу звярнуць увагу акурат на яўку і ўвогуле на галасаванне, таму што у нас яны змяняюцца, гэтыя дадзеныя па нашаму апытанню крышачку. Зараз, якую явку вы цяпер чакаеце? Я лічу, што гэта можа быць яўка дзесьці ад 5 до 10 тысяч чалавек. Вось я разлічую, што як мінімум мы паўторым. Ну вы арыентуецесь проста на папярэднія лічбы. Так, я паўторым мінулы. Гэта будзе добра. Калі будзе больш, калі дойдзем до 10 тысяч, буду лічыць гэта поспехам. Акурат на пачатку нашага эфіру галасаваць на выбарах у Каардынацыйную раду, прынамсі, калі арыентавацца на нашае пытанне, хацела больш за 30%. Цяпер ужо 27%. Тыя, хто не будуць гэтага рабіць, 44%, і хто не вызначыўся, крышачку зменшылася гэтая колькасць, 28%. Так, вырасла колькасць на пару процентаў. Ёсць нейкая, вось, ну, умоўна, это холодная, невызначаная аўдыторыя, да якой вы б маглі звярнуцца як спікер альбо спісы, каб все ж таки людзі прыйшлі на гэтыя выбары, не прыйшлі, прагаласавалі, бо пра саму працэдуру галасавання, пра платформу «Тры сланы» яшчэ, калі у нас застанецца час, хацелася б таксама паразмоваць. Я першую чаргу хацеў бы звярнуцца да гледачоў Белсата, каб яны ўсё ж такі прыйшлі і прагаласавалі на выбарах у Каардынацыйную раду, бо гэта сапраўдны дэмакратычны прадстаўнічы орган дэмакратычных сілаў Беларусі, адзіная магчымасць, каб голас беларусаў, дэмакратычных беларусаў на міжнародным узроўні быў пачуты. Давайце зробім гэта разам, бо яго моц, яна менавіта ў вашых галасах. Без вашага ўдзелу нам не атрымаецца дасягнуць нашай галоўнай мэты. З 11 па 17 мая галасуйце на выбарах у Каардынацыйную раду. Так, пытанне, наколькі это бяспечна, бо тады таксама платформа Паўла Лібера была прадстаўлена досыць як бяспечная, зашыфраваная, дадзеная. Цяпер прадстаўленая платформа «Тры сланы». Можа, парачку слоў, Артём, можете праверыць? Платформа «Тры сланы» гэта хутчэй як платформа, дзе будзе адбывацца нейкая агітацыя, інфармацыя пра спіс дадаткова да сайта Каардынацыйнай рады, але галасаванне таксама будзе адбывацца на платформе «Беларус ID», як было і ў мінулы раз. Як мы памятаем, мінулы раз гэта было бяспечна. Не было ніякіх зліваў, не было ніякага кантролю інфармацыі, все было добра, гэта цалкам працуючая бяспечная сістэма, адпавядаючая міжнародным стандартам. Нават па пратэрмінаваных пашпартах беларускіх можна было. Можна прагаласаваць па пратэрмінаваных беларускіх пашпартах, але калі нават у вас няма пашпарта, можна атрымаць пашпарт Новай Беларусі і па ім прагаласаваць. Магчымасці яшчэ больш стала.